Максівіч Валерыя Міхайлаўна, «Падарожжа ў краіну загадак», Міхась Пазнякоў. На градцы ўлетку вырасла панінка, круглявы твар, ружовая сукенка. Вторая. Летом я рогатая, восенню хвастатая, хоць і горкая зусім, ды патрэбная усім. Третье. Присел под плотом рыжий кот, повесил долгий хвост на плот. Четвертое. Мне сказал Валерка, летом на градзе белая талерка под листьем расце. Пятое. У зямлю схаваўшы нос, пані вырастае. Толькі пук зялёных кос ветер развявае. Шестая. З яе цудоўная салата. Прыгатаваць мы вельмі рады. Хоць злая, горкая, але хай будзе часта на стале. Сядьмая. Выспеў на градзе белы чарадзей, галава на славу, да зубка зубок, добрая прыправа, а завуць. Восьмая. Сакавіты, круглаваты, здаравяка гэты. Нам патрэбен на салаты і на вінегрэты. Дзявятая. Вясна яе хавае, лета ажыўляе, восень дастае, а зіма прадае. Дзясятая. Славен край наш ёсць здаўна, 300 розных страў яна на стале любой парой нам з жаданай смакатой. 11-е. Выраслі на градцы сакаўныя братцы, доўгія, шурпатыя, вітамінаў шмат у іх. Гэта былі загадкі.